Дзень добры, шановнае панство! Вось я прапаную вам сёння, значыцца, узгадаць нашы падарожжы па цудоўных мясцінах Міншчыны. Світі, світі, сермай середзень, світі, світі, сермай середзень, вітені стальне стувадам сі, вітені стальне стувадам сі. Рауди, рауди, а нас пусей, рауди, рауди, а нас пусей, ускареню азидам сі, ускареню азидам сі. Ну, сютяю тавам синю, ну, сютяю тавам синю, лай пордена собу заміла і спія. У перакладзе з балцкага слова «свір» азначае «глыбокае». А як перакладаецца нальшчаны, так і засталося таямніцаю. Затое дакладна вядома, якую тэрыторыю калісьці займала нальшчанскае княства. З поўначы на поўдзень, ад сучаснага горада Двінска да горада Маладзечна, і з захаду на ўсход ад горада Пабраддзя да горада Глыбокае. І вось у сярэдзіне 13 стагоддзя нальшчанскім князем стаў той самы таямнічы князь Даўмонт. На беразе возера, вось на гэтым старым гарадзішчы, ён пабудаваў сабе драўляны замак. І ў гэты замак прывёз сабе жонку, якая, дарэчы, была роднай сястрою жонкі князя Міндоўга. І вось гэта сваяцтва давала Даўмонту такія прывілеі, таму што князь Міндоўг на той час аб'ядноўваў якраз землі вакол Наваградка, а нальшчанскіх зямель князя Даўмонта ўсё ж такі не чапаў. Энцыклапедычная даведка. Міндоўг, заснавальнік і першы вялікі князь Вялікага княства Літоўска. Год нараджэння 1195. Дзеля таго, каб захаваць цэласнасць краіны, у канцы 1250 году пайшоў на прамыя зносіны з Рымам і прыняў каталіцтва. Праз 2 гады каранаваўся ў Навагрудку каралеўскаю каронаю, дасланай рымскім папаю Інакенціем IV. У 1261 разарваў мір з Лівонскім ордэнам і адмовіўся ад каталіцтва. У канцы жыцця карыстаўся неабмежаванай уладай в Літве. В 1262 годзе у Свір прыйшла вестка аб тым, што наваградскі князь Міндоўг аўдавеў. І вось вядома, што жонка Даўмонта паехала на пахаванне сваёй роднай сястры. Паехала і не вярнулася. Яе доўга шукалі, дзе ж яна дзелася, а пасля высветлілася, што Міндоўг гвалтам прымусіў яе стаць сваёю жонкай. Кажуць, што яна была нашмат прыгажэйшай і маладзейшай за сваю сястру. Ну, вядома, што Даўмонт ніяк не мог дараваць гэта наваградскаму князю. І ён пачаў чакаць зручнага моманту, каб адпомсціць. І вось праз 2 гады такі зручны момант надарыўся, і Даўмонт забіў першага князя Вялікага княства Літоўскага Міндоўга. Пасля гэта пачаліся міжусобныя войны. Сын Міндоўга Войшлак пачаў помсціць за забойства бацькі, пачаў заваёўваць нальшчанскія землі, і Даўмонту нічога не заставалася, як разам са сваёю нешматлікай дружынаю уцячы ў Пскоў. Для сваёй новай радзімы Даўмонт зрабіў вельмі шмат. Недарэмна пасля яго смерці прылічылі яго да ліку святых. Ён змагаўся супраць крыжакоў, абнёс горад сцяною, Пскоўскі Крэмль і па сённяшні дзень завецца Даўмонтавым градам. І у Пскове ён другі раз пабраўся шлюбам. Яго абраніцай стала унучка Александра Неўскага, якая і нарадзіла яму сына Давыда. На ўскрайку Свіры, у баку ад пляца, на самым беразе возера, стаіць невысокі драўляны зруб пад двухскатаю страхою. Па сваім знешнім выглядзе ён нагадвае звычайную сялянскую хату, але калі прыгледзецца ўважліва, на каньку страхі можна заўважыць невялічкія вежы з купаламі.
Не ведаю, ці стала мястэчка Свір шчаслівым месцам для тых старавераў, якіх выслалі сюды напрыканца 19 стагоддзя, ці не, але жыла іх тут цэлая вуліца, і на той вуліцы яны пабудавалі сабе вось гэтую царкву, якая дзейнічае і па сённяшні дзень. Праўда, прыхаджанаў цяпер тут вельмі мала, а апошні бацюшка гэтай царквы памёр ва ўзросце 106 гадоў. У некаторых энцыклапедыях сказано, што свірскі мікалаеўскі касцёл быў пабудаваны на пачатку 20 стагоддзя. Але вось на самай справе у 1909 годзе касцёл толькі дабудавалі, бо той старажытны касцёл, які стаяў на гэтым месцы 17 стагоддзя, проста ўжо не мог умясціць у сабе усіх прыхаджан. Пасля перабудовы касцёл 17 стагоддзя стаў часткай новага касцёла, але абодва гэтыя касцёлы пабудаваны на старажытным месцы. На гэтым месцы у 15 стагоддзі стаяў драўляны касцёл, так што месца гэтае, панове, намоленае. Лёс свірскага касцёла незвычайны. Распавядаюць, што службы ў ім праводзіліся ажно да 60-х гадоў 20 стагоддзя, пакуль не памёр мясцовы ксёндз. Пасля гэтага на дзвярах касцёла павесілі замок. Ажно 20 год мясцовыя вернікі былі вымушаны хадзіць на службы ў суседнія мястэчкі, дзе, як гэта не дзіўна, храмы працягвалі працаваць. І вось у пачатку 80-х гадоў дзверы мікалаеўскага касцёла нарэшце адчыніліся. Праўда, не для вернікаў. Тут размясціўся цэх смаргонскага заводу оптыкі. Kiedy ja uczył się w Warszawie w seminarium, w duchownym seminarium, tam tak samo byli kleryki, jak ja, pochodzili rodem z Białorusi. I jeden z nich szmat rozkazywał про Białoruś. I kiedy u mnie pojawiła się możliwość pojechać na praktyki na Białoruś, ja pojechał, a jak pierwszy raz pojechał, to już ostał się. Czy kiedy ja przyjechał, ja думал, że uwierzył kościół zrujnowany, zniszczony, i kiedy pierwszy raz zaszedł w kościół, mnie kazało, że to normalny, taki jak ja znaję z Polski. Kiedy ja думаю про свою хату, про свой дом, то я думаю про świr. I kiedy z moim mamą rozmawiają, tak samo говорю, że ja jedę do chaty, do świry. Znaczy, moja mara, ten kościół wyglądał tak, jak on wyglądał do tego, jak tu pojawiła się fabryka, zawód. Jeśli za kilka lat ktoś zajdzie w kościół, jemu było ciężko powiedzieć, że to była fabryka, zawód. Вось гэтыя крыжы стаялі на даху касцёла. І калі было вырашана ў 80-х гадах з касцёла зрабіць фабрыку, то крыжы зацепілі трасамі і сцягнулі з даху. Але прайшоў час, касцёл вярнулі вернікам, а крыжы сталі такім своеасаблівым помнікам той эпосе.
Вёсачка Засвір знаходзіцца якраз на беразе цудоўнейшага возера Свір. А з тога боку возера знаходзіцца мястэчка, якое такі завецца возера, таксама Свір. І вось гэтае месца калісьці называлі проста Засвір, як бы за возерам. І калі ўзнікла тут паселішча, то гэта паселішча так і назвалі Засвір. Засвір. Уладарылі вось тут калісьці такія шляхцічы Зяновічы. Родапачынальнікі гэта знакамітага роду былі яшчэ дарадцамі аж у вялікага князя Вітаўта. У вялікім княстве літоўскім яны ў розныя часы займалі розныя дзяржаўныя пасады і праславіліся ў нас на Беларусі не толькі як палітычнай, але яшчэ і духоўнай дзейнасцю. Вось, напрыклад, у 1486 годзе маршалак Юрый Зяновіч частку сваіх зямель узяў і падараваў Кіева-Пячорскаму манастыру. Добрый день, бабуля. Добрый день. Проходьте, давайте допомогу вам. Помаленьку дай А Бог. то вы нешта такі дзеці. Ну, уже старость. Ну, канешне, старенькие. Вось, напрыклад, у 1486 годзе маршалак Юрый Зяновіч падараваў частку сваіх зямель Кіева-Пячорскаму манастыру. Яго нашчадкі у нас на Беларусі будавалі касцёлы, цэрквы, і за гэта іх называлі духоўныя абаронцы айчыны. І вось адным з такіх духоўных абаронцаў гэта быў палкоўнік Вялікага княства Літоўска Крыштаф Зяновіч. І вось гэты шляхціч Крыштаф Зяновіч атрымаў ад бацькі наказ дбаць аб хрысціянстве ў вось гэтым краі. І Крыштаф Зяновіч увесь час як бы і фундаваў розныя хрысціянскія брацтвы тут, і будаваў бажніцы. І вось у 1713 годзе вось тут, у вёсцы Засвір, ён пабудаваў траецкі касцёл і кляштар кармелітаў. І 1713 год і лічыцца першым упамінам аб вёсцы Засвір. На Беларусі у нас былі кармеліты і абутыя, і босыя. Дык вось тут у Засвіры знаходзіўся кляштар босых кармелітаў. Кармеліты свой пачатак, кажуць, бяруць яшчэ аж ад прарока Іллі. І вось па паданні, кажуць, прарок Ілля, калі ўпаў з вогненнай калясніцы, то ў яго на плашчы засталіся палосы. І вось кармеліты заўсёды хадзілі раней у белых плашчах з чорнымі альбо бурымі палосамі. І вось з-за гэтага такога адзення бела-чорнага кармелітаў пачалі называць браты сарокі. А пасля кармеліты пачалі як бы адзяваць такія белыя манты. І іх пачалі называць белыя браты. І вось, кажуць, гэтыя манты яны адзявалі, яшчэ як бы і падкрэсліваючы сваю чыстую, светлую душу. Манахі-кармеліты, яны вялі такое затворніцкае жыццё, мала елі, жылі ў келлях і сядзелі там і чыталі і перапісвалі кнігі. А самыя суровыя кармеліты, такія яны адыходзілі ад кляштара ў лес, будавалі там сабе келлю, дзе і жылі. І толькі на вялікія святы яны прыходзілі ў кляштар. А пасля вячэрні зноў вярталіся да сябе ў келлю і называлі іх манахі-пустэльнікі. Пасля трэцяй падзелу Рэчы Паспалітай Засвір увайшоў у склад расійскай імперіі. І вось расійскія ўлады пачалі праследаваць босых кармелітаў. І таму, калі ў нас на Беларусі пачалося паўстанне 1863 году, то босыя кармеліты дазволілі паўстанцам Кастуся Каліноўска як самім захоўвацца вось тут, у кляштары, так і хаваць тут зброю.
Вось тут, под кляштаром, знаходзіцца падземны ход. І вось падчас паўстання Кастуся Каліноўска царскія жаўнеры узялі ў палон вельмі шмат паўстанцаў. Іх кінулі ў сутарэнне кляштара. І вось манахі, кармеліты дапамаглі паўстанцам праз гэты падземны ход уцячы адсюль. Ну і, канешне, калі паўстанне было задушана, то манахаў-кармелітаў арыштавалі, а кляштар зачынілі. І вось гэта ўсё тое, што засталося ад знакамітага кляштара босых кармелітаў. Вось гэты троіцкі касцёл у стылі позняга барока Крыштап Зяновіч распачаў будаваць на пачатку 18 стагоддзя разам з кляштаром. Але вось касцёлу пашанцавала больш, чым кляштару. Пасля паразы паўстання Кастуся Каліноўскага касцёл перадалі праваслаўным. Але вось маліцца сюды прыходзілі як праваслаўныя, так і каталікі. Падчас савецкай улады касцёл зачынілі, і вось толькі на пачатку нашага стагоддзя тут аднавіліся службы. Шмат выбітных людзей працавала вось тут, у Засвері, на карысць нашай бацькаўшчыны. Так, у 1919 годзе, калі касцёл вярнулі каталікам, то першым ксяндзом сюды быў назначаны Константин Стапович, нам з вами больш вядомы пад псевданімам Казімір Сваяк. Энцыклапедычная даведка. Сваяк Казімір, сапраўднае Стапович Константин Матвеевич. Нарадзіўся 19 лютага 1890 году. Памёр 6 мая 1926 году. Беларускі паэт і пісьменнік. Скончыў Віленскую каталіцкую духоўную семінарыю у 1914 годзе. У 1915 пасвечаны ў ксяндзы. Абавязкі ксяндза спалучаў з адукацыйна-асветніцкай дзейнасцю, адкрываў беларускія школы, збіраў фальклор. У касцёле службы вёў толькі па-беларуску. Друкавацца пачаў з 1913 году. Вось у гэтым касцёле ў 1919 годзе, калі яго вярнулі каталікам, Казімір Сваяк распачаў весці свае імшы. І вёў ён яе толькі выключна па-беларуску, чаму вельмі ўзрадаваліся мясцовыя жыхары, таму што загучала іхняя родная мова. Раней службы па-польску, па-расейску яны разумелі з цяжкасцю. Казімір Сваяк з імпэтам служыў Богу і Беларусі. І вось гэтыя дзве святыні зліліся ў ягонай творчасці і ў ягоным жыцці. Народзе, мілы мой, цяпер ужо не знаю, чым маем мы каваць цяжкую сабе долю. Добром за зло плаціць, што ў сэрцы я хаваю, ці ворага душыць у крыві агні ў вуголлі. Ламаюся я сам, тваёю крыўдай збіты, а сэрцам мне крывёй зліваецца ад болю, што вечна ты ціхі, як Богам пазабыты, як здань пакутная, шукаеш сабе волю.
Яшчэ калі Казімір Сваяк вучыўся ў Віленскай семінарыі, ён тады ўжо пачаў друкавацца ў розных беларускіх выданнях. Ён увайшоў у асяродак газеты «Наша Ніва». А ў 1924 годзе у Вільні выйшла яго першая кніга, якая называлася «Мая ліра». І тады ж крытыкі загаварылі аб ім як адным з лепшых беларускіх паэтаў. І вось сюды, у Засвер, у госці да Казіміра Сваяка, на эцюды прыязджаў адзін з лепшых мастакоў Беларусі Язэп Драздовіч. Энцыклапедычная даведка. Драздовіч Язэп Нарцызавіч. Нарадзіўся 13 кастрычніка 1888 году, памёр 15 жніўня 1954 году. Беларускі мастак, скульптар, этнограф, фалькларыст, археолог, пісьменнік. Адзін з заснавальнікаў беларускага гістарычнага жывапісу. Выкладаў маляванне ў беларускіх школах. Заснавальнік мастацкай студыі пры Віленскай беларускай гімназіі. Распрацоўваў гістарычныя і касмічныя тэмы. Другі наш беларускі мастак Пётр Сергеевич Язэпа Драздовіча называў Леонардо да Вінчы. На што Драздовіч казаў, што да Вінчы, я проста аматар тэарэтычнай астраноміі. Проста вандроўны мастак. І вось кажуць, што яшчэ маці ў дзяцінстве Язэпу Драздовічу казала: «Вучыся, сынок, і вывучай нябесныя бегі». І вось калі Драздовіч у 1931 годзе выдаў сваю кнігу, то ён яе так і назваў «Нябесныя бегі». Пасля вучобы ў Вільні Язэп Драздовіч займаўся ілюстрацыяй кніг. Ён ілюстрыраваў кнігу нашай беларускай паэтэсы Канстанцыя Буйло «Курганная кветка». А яшчэ ён вельмі шмат часу праводзіў у бібліятэцы, дзе вывучаў геаграфію, гісторыю, культуру, астраномію. І вось ён стварыў шэраг сімвалічных прац. І працы гэта ён перадаў нашаму беларускаму прафесару ў Петербург, Епімаху Шыпілу. Але вось тых прац захавалася ўсяго толькі дзве. Адна з іх – гэта архітэктура на месяцы. А вось тых прац, якія ён маляваў вось тут, у Засвіры, тыя засталіся амаль усе. Адна з знакамітых гэтых прац – гэта сяброўка Казіміра Сваяка, пані Ядзя. І працы гэты знаходзяцца ў Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Аднойчы Язэп Драздовіч пакінуў сваю кватэру ў горадзе і з мальбертам за плячыма адправіўся вандраваць па Беларусі. Ён хадзіў па беларускіх вёсках, мястэчках, начаваў пад адкрытым небам, у вясковых хатах і маляваў вось у такіх мясцінах касмічныя краявіды. Сатурн, Марс, гарады на Луне. Калі я завітаў у Засвер і падышоў да гэтага будынка, то я спачатку думаў, што гэта нейкі сядзібны дом, і тут жыў нейкі свой пан. Але калі распытаў мясцовых жыхароў, то яны сказалі, што гэты дом будавалі яны ўсе разам у 30-х гадах мінулага стагоддзя як сельскі клуб і тэатр. І нават да вайны вось тут, у гэтым будынку, ішлі п'есы з удзелам мясцовых жыхароў. Але вось сёння гэта проста звычайная сельская бібліятэка. Але мясцовыя жыхары ўсё ж такі спадзяюцца на тое, што прыйдзе час, калі ў гэтых сценах загучаць галасы шэкспіраўскіх герояў.
Ну што ж, паважаныя, час развітвацца, так што поспехаў, усё самага найлепша і да новых сустрэч. Да пабачэння!